Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Артур Смалякоў. 6 жніўня ў Беларусі пачне дзейнічаць новы від сацыяльнай дапамогі, прадугледжаны указам нумар 240 прэзідэнта краіны аб дзяржаўнай падтрымцы грамадзян пры будаўніцтве ці рэканструкцыі жылых памяшканняў. Згодна з указам, камерцыйныя банкі таксама могуць выдаваць льготныя крэдыты, а дзяржаўная падтрымка ў першую чаргу разлічана на пагашэнне банкаўскіх працэнтаў. Але некаторыя катэгорыі грамадзян змогуць атрымаць субсідыю і на частку асноўнага доўгу. Суму дапамогі разлічаць індывідуальна, зыходзячы з метражу кватэры і складу сям'і. Першымі з 16 катэгорый ільготнікаў на падтрымку змогуць разлічваць шматдзетныя сем'і. Для Віцебскай вобласці з дзяржаўнага бюджэту ўжо выдзелены сродкі для размеркавання адрасных субсідый на жыллё. Мы провели подготовительную работу с участием Минстройархитектуры, Министерства финансов, ведущих банков, провели совещания, где были даны все разъяснительные вопросы, те, которые интересовали именно райгорисполкомов. Бюджет на Витебскую область на 2017 год выделен в размере 9 миллионов 668 тысяч. Сама працэдура атрымання субсідыі не зменіцца. Новы указ дазволіць знізіць нагрузку на бюджэт, а грамадзяне змогуць больш актыўна вырашаць свае жыллёвыя пытанні. Тым часам пад Віцебскам адкрыўся міжнародны праваслаўны фестываль «Адзігітрыя». Праграма форуму разлічана на 5 дзён, якія насычаны пазнавальнымі лекцыямі, майстар-класамі і сустрэчамі. Кульмінацыяй фестывалю стане творчы конкурс аўтараў-выканаўцаў і паэтаў. Пераможцы вызначацца 3 жніўня падчас гала-канцэрта на сцэне летняга амфітэатра ў Віцебску. Тут жа ўпершыню прагучыць і гімн фестывалю «Адзігітрыя». По благословению владыки Аршанского и Витебского архиепископа Дмитрия, мною и композитором, известным нашим витебским Александром Ивановым, написан гимн торжества православию на Витебщине. В основу этого гимна легли стихи о фестивале международном, на котором мы сегодня присутствуем с вами, «Адзигитрия». Там такие буквально есть и строки. «Адзигитрия нас собрала». Нет традиции, нет фундамента. Вот наш фестиваль в отношении традиции он такой самобытный, все-таки я хочу сказать. Вот есть множество других православных молодежных фестивалей, форумов, но вот это наш фестиваль «Адзигитрия». Вот отборочный тур, концерты по Витебску, крестный ход, молодежные секции, живая жизнь, очень насыщенная 5 суток. Прежде всего меня приводит сюда общий дух единения наших 3 народов. Сам фестиваль просто благодатный, интересный, много людей новых всегда встречаешь. И тут же пройти крестным ходом, помолиться, побыть вместе с православными. Это наш один народ, поэтому для меня это очень приятно, интересно всегда. Міжнародны праваслаўны фестываль «Адзігітрыя» праходзіць у 15-й раз. Сёлета ён сабраў каля сотні удзельнікаў з Беларусі, Расіі і Украіны. Завершыць работу форум па традыцыі хрэсным ходам з Віцебска да Смаленска. Сяброўства без межаў на стыку 3 дзяржаў палатачны гарадок. Крэатыўную і таленавітую моладзь з Беларусі, Расіі і Латвіі зноў сабраў міжнародны лагер «Беларусь». Тут распрацоўваюць сумесныя праекты, спаборнічаюць на спартыўных пляцоўках і ў творчых конкурсах. Ёсць і свае традыцыі, якія падтрымлівае ўжо другое пакаленне турыстаў. 2 разы на год на стыку межаў 3 дзяржаў – Беларусі, Латвіі і Расіі – шматлюдна. У гады вайны тут дзейнічала інтэрнацыянальнае маладзёжнае падполле. У першыя выхадныя ліпеня ля кургана дружбы збіраюцца ветэраны, а ў апошнія выхадныя месяца тут сустракаецца моладзь, наследнікі перамогі. Лагер «Беларусь» у гэтым слове зашыфраваны назвы 3 краін прыдумалі 26 гадоў таму. І за чвэрць стагоддзя гэтая ідэя не састарэла. Дело в том, что никогда не устареет идея дружбы, а на лагере именно такая идея и царит. Ну и, конечно, тот, кто уже один раз побывал на Беларуси, тот всегда хочет сюда вернуться еще и еще. Нам уже зимой начинают звонить наши ребята и говорить: ну как же так, вы там что-то делаете? Надо же все-таки готовиться, мы-то уже собрались. Абед з кацялка, спартыўнай баталіі і паці пад трэкі ад модных діджэяў. Самыя важныя падзеі гэтага дня на першых старонках свежага нумара газеты. Баявы лісток жыхары паляны атрымліваюць штодня. Нужно побеждать, нужно каким-то образом выделяться, чтобы попасть в газету.
Сёння галоўны ньюсмейкер – дождж, сцяной і без прапынку, але ён наўрад ці сапсуе ўражанне ад сустрэчы. Тых, хто прыязджае ў лагер упершыню, чакае традыцыйнае прысвячэнне дубовымі галінкамі і вадой з мясцовай рэчкі. Праводзіць такі абрад старажылы. Самыя аўтарытэтныя людзі – гэта мама і тата лагера. Фотаздымкі на выставе ілюструюць іх апавяданні пра тое, як усё пачыналася. Есть люди, которые подарили лагерю гимн, лагере прощальную песню. Вот Алла, бывший секретарь ЦК БРСМ, она подарила лагерю прощальную песню, которую мы поем на Большом круге. Кожны год лагер жыве па часе краіны-арганізатара. На гэты раз жыхары палатачнага гарадка правяраюць гадзіннікі па Маскве. А лейтматывам многіх конкурсаў і мерапрыемстваў стаў 19-й сусветны фестываль моладзі і студэнтаў, які ў кастрычніку прыме Сочы. На планетарны форум ужо заяўлены лепшыя творчыя сілы беларускай моладзі. И ребята, которые поедут, это победители республиканских конкурсов, студент года, властелин села «Семья» будет представлена, волонтеры движения БРСМ «Доброе сердце», которые сейчас активно готовятся к участию в Евроиграх 2019 и к чемпионату мира по хоккею 2021, который пройдет, к слову сказать, с Латвией. Наперадзе шмат сумесных праектаў новыя сустрэчы. Роўна праз год палатачны гарадок зноў збярэ сяброў пры любым надвор'і. Настасья Брока, Дмітрый Котаў. Навіны. Мяжа Беларусі, Латвіі, Расіі. Сякера, што праляжала ў зямлі амаль 4000годдзі, воінскія амулеты, прывезеныя ў Беларусь вікінгамі, унікальныя артэфакты, знойдзеныя сёлета на тэрыторыі Прыдзвіння, папоўняць фонды музеяў. Галоўнай сенсацыяй раскопак у вёсцы Кардон Шумілінскага раёна сталі прадметы побыту і ўпрыгожвання скандынаўскай эпохі. Асаблівую цікавасць выклікаюць старажытныя воінскія амулеты, так званыя малаточкі Тора. Іх знайшлі амаль у непашкоджаным выглядзе, а ў старажытным Полацку на прадмет з тысячагадовай гісторыяй выпадкова патрапіў абсалютна далёкі ад археалогіі чалавек. Падрабязнасці ў Вольгі Шмаргун. Дагэтуль на тэрыторыі Беларусі такія воінскія амулеты знаходзілі толькі аднойчы ў 19 стагоддзі. І тады малаточкі Тора рассыпаліся ў руках даследчыкаў. Па меркаваннях навукоўцаў яны даказваюць, што віцебскае падзвінне ў 9-10 стагоддзях мела ўстойлівыя гандлёва-эканамічныя сувязі з заходняй і паўночнай Еўропай. А месца, дзе зараз знаходзіцца вёска Кардон, можна лічыць вялікім перавалачным пунктам, генеральнай зонай фарміравання легендарнага шляху з варагаў у грэкі. Комплекс Кардон адкрылі ў мінулым годзе, і ён стаў сапраўднай сенсацыяй сярод археологов. Это достижение действительно реальное, и действительно оно очень важное не только для науки Беларуси, академической науки Беларуси, оно очень важное для всей археологической работы, связанной с эпохой викингов. Сёлета з Шумілінскага района археологи повезли таксама такие рэдкія знаходкі, як скандынаўская шпілька «Воўчы зуб», адзін з ранніх варыянтаў скандынаўскіх ключоў, ключ-падвеска, што насіўся на поясе, яшчэ металічная зашпілька фібула. Пасля даследавання яны папоўняць фонды музея гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Наконечник стрелы, рыболовный крючок, подвеску из зуба кабана я нашла. На экспозіцыйныя вітрыны экспанаты трапляюць не толькі з археалагічных раскопаў. Здараецца, што незвычайныя прадметы прыносяць у музей звычайныя людзі. Гэта бронзавая сякера ўсяго некалькі дзён таму з'явілася ў экспазіцыі Полацкага краязнаўчага музея. Нават адпаведны надпіс яшчэ аформіць не паспелі. Зараз прыхільнікі даўніны прыходзяць паглядзець менавіта на гэты артефакт, бо гісторыю яго знаходжання можна назваць цудам. На первый взгляд, когда вот ногой курнул, железо, а потом, я же сам слесарь-ремонтник, да, и получилось, что похоже на зубило. Просто на зубило, понимаете? Но зубило там на отвес твердого металла сделано, а здесь, получается, окись идет. Сразу вот видно, что это такая полоса, и на ней медь получается зеленоватым оттенком таким. И сразу понятно, что это не твердый сплав металла. Зразумець тое, што прадмет, які трапіў у рукі падчас аўтамабільнай вандроўкі, прадстаўляе цікаўнасць, аўтару знаходкі дапамагло добрае веданне гісторыі. Дамашняе даследаванне праз інтэрнэт пацвердзіла гэты прадмет з побыту першабытнага чалавека. Больш дакладны ўзрост знаходкі высветлілі навукоўцы. Баявая сякера, равеснік бронзавага века, ёй больш за 3000 гадоў. У нас до этого эпоха бронзового века была представлена лишь каменными орудиями труда. То есть на самом деле найти металлический предмет – это
счастья. Старэйшы музей Полацка налічвае 2000 экспанатаў. Гэта прадметы дагістарычнага перыяду, часоў полацкага княства, кнігі і дакументы. Гонар калекцыі меч вікінгаў. Равеснік летапіснага Полацка таксама стаў выпадковай знаходкай. У музейную залу трапіў у 1956 з будаўнічай пляцоўкі. Вольга Шмаргун, Вольга Маслоўская, Дмітрый Котаў. Навіны, Полацк і Шуміленскі раён. И на этом выпуск новин завершен. Я с вами развитываюся. Бисквитные пирожные Snow Max и рулеты Мамита, солодкие партнеры прогнозу надворья. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. У ближайшие сутки у Витебской области будет переменная облачность без опадков. Ветер переменных напрамков 2,7 метров за секунду. Температура повітря ночью плюс 15-20, максимальная днем плюс 24-29. У Витебску переменная облачность, опадков не прогнозуется. Ветер переменных напрамков 2,7 метров за секунду. Температура повітря ночью плюс 16-18, днем 26-28 тепла.